Лідчына — зямля, якую прырода шчодра надзяліла ўраджайнымі палямі, аксамітнымі лугамі, тарфяннікамі, раўнінамі і лясістымі пагоркамі. Ёсць на Лідчыне такія куткі жывой прыроды, дзе амаль не ходзяць людзі і шмат рэдкіх жывёл і раслін. Паўнаводныя Нёман і Дзітва нясуць свае воды па тэрыторыі лідскага краю. Цэнтр раёна — Ліда, горад, які памятае полымя паўстанняў, нямецкую акупацыю і кровапралітныя баі за вызваленне. Самай знакамітай славутасцю горада з'яўляецца замак, які знаходзіцца ў цэнтры сучаснага горада. Гісторыя — тое, што нас аб'ядноўвае, натхняе і надае моц рухацца далей. А калі пачынаць гаворку аб гісторыі Лідчыны, нельга не пачаць з галоўнай візітоўкі нашага краю. У 1323 годзе лідскі замак быў пабудаваны вялікім князем Гедымінам. Гэта адзін з найкаштоўнейшых помнікаў абарончай архітэктуры Беларусі. У наш час замак адчынен для турыстаў круглы год і прыцягвае тысячы наведвальнікаў. Традыцыйна праводзяцца фестывалі, тэатралізаваныя прадстаўленні, канцэртныя праграмы, беларускія гулянні. Замак славіцца буфгуртамі з аддзелам рыцарскіх клубаў і каманд па гістарычных баях. Здзіўляюць гасцей маштабныя выступленні тэатраў агню. Відовішчныя нумары з жывым агнём ствараюць непаўторную атмасферу сярэднявечнага замка. Лідчына славіцца адной з самых старых піваварняў краіны і багатымі традыцыямі прыгатавання хмельнага напою і хлебнага квасу. За 145 год прадпрыемства перажыло мноства падзей і падаравала беларусам прадукты, якія здолелі стаць нацыянальнымі брэндамі. Лідскае піва рэалізуе важны сацыяльныя праекты, якія накіраваны на ўстойлівае развіццё грамадства. Яркі музычны фестываль хмелю, соладу і вады «Лідбір» штогод збірае больш за 100 тысяч гасцей з усіх рэгіёнаў Беларусі і замежжа. На дзень Лідчыну засяляюць адкрытыя эмоцыям і новаму вопыту людзі, якія абавязкова знойдуць аднадумцаў. Лідчане прыкладваюць усе намаганні, каб госці нашага краю пастаянна адчувалі свята ў сваіх сэрцах, станавіліся духоўна багатымі. Феерычна і ярка праходзяць на Лідчыне фестывалі раённага, абласнога і рэспубліканскага ўзроўню. О, лідскі край, табою ганаруся, слязой на воку Бог цябе стварыў. Не ведаў свет ніякай Беларусі, а пра цябе з пашанай гаварыў. Стаяла Ліда між балот дайнаўскіх, сачыла царства ў лёт і заняпад. Збірала ў песнях і чароўных казках хады стагоддзяў адмысловы лад. Старажытны і вечна юны горад Ліда вабіць жыхароў Беларусі і замежнікаў сваёй багатай гісторыяй, прыгажосцю і шчырай гасціннасцю. Госці Лідчыны праяўляюць асаблівую цікавасць да аб'ектаў культурнай спадчыны. Іх у рэгіёне больш за 30. Акрамя помнікаў архітэктуры і гісторыі, гасцей вабяць ветлівыя і гасцінныя жыхары, якія шануюць свой родны куток, усведамляюць сябе часткай адзінай краіны. І з гонарам могуць сказаць: мы беларусы.